до земли аж прихилися, спусти тело моего Пана, яно вельми скатована, дозволь ему отпочити на землю скорей ступите. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Прими, о Найсвятейшая Троица, розважання крижового шляху нашого Пана Єсуса Христа. Дзеля ушанування Твоєї боской величі, а так само, як перепрошення за грахи наші, як подяку за усі ласки Твоє, і особливо як просьбу об милосердності Твоєї для душів, які терпять у чистці. Усемогутний вічний Боже, Ти дав людям як приклад Христа, Сина Твоего, нашого Збавителя, який став чоловіком аж до смерті крижової. Учини, як ми під час випробування удельничали в Його збавчій муці і спознали хвалу з мертвих повстання. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Який за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стация первая. Иисус осужден на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. О человек, стань на колени, кинь позирк на крыш, там наш Пан у великим терпенні за наши грахи. Ну чого ти мовчиш? За здраду Юды сердцем боль отчуй. Юда, поцелунком выдаешь ты Бога. Это слово Иисус почув, подумал, что значит крыжа дорога. За кого это крыж? За тебе, за мяне. И он покорно узял на плечи, и он наши грехи и провины несе, а нести повинен ты, человеча. Люди кричали Пилату: «Распни!» Их он спробовал супинить. Не слухав натовп: «Вараву верни!» Ну что еще можно было тут зробить? Отказный за смерть зусім не Пилат. Судил же не он, али люди судили, и кожный у тем виноват. Обвинователи мы и до крижа прибили. Єсус терпливо приймає присуд, бо любить нас, як вірує життям. І просить Отця і увесь Божий люд Його любов, правдиве почуття. Який за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стация другая. Иисус горы крыш. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Покорно взял крыш и на плечи узвалил. Пайшов по дорозе, до смерти пайшов, хоть за свое життя благого не зробив, а зараз сам іде покорно, как померти. Іде Єсус не за себе, а за нас. Дикую расплату ему учинили, але есть надея, что прийде час, коли зразумеем, что мы натворили. Пан Єсус бере крыш на плечи свои, бо ведая, у крыжи збавление свету, и ты не стой на раздорожье человек, иди за им, забывшийся про звонкую монету. Бери свой крыш, и про усё життя
Ідзі з ім на плечах і ведай, яким бы цяжкім не было жыццё, Езус паможа несці крыж грахоў і бедаў. Праз нашыя зямныя цяжкасці цярпенні, наш смутак, боль, хваробу і нястачу здабудзем мы збаўленне і свабоду і разам з імі вечнае ў небе шчасце. Дай жа мне ласку, каб без наракання мог несці крыж сваіх зямных пакут, змог вынесці жыцця выпрабаванні і адчуваць заўсёды, што ты тут. Які за нас цярпеў ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj над нами. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрышы муку свою, свет откупил ты. Сын Божий упал, але крыж не откинул. Человек же стоит и смеется над им. А ці было, каб Бог кого покинул? Бог поможа заўжды і мне, і табе, і ўсім. Усім помагае, бо вельмі нас любіць. Сына адзінага даў нам на збаўленне, хоць сам жа ведаў, што Езуса пагубяць, і ён памрэ ў вялікім цярпенні. Дзе сілы ўзяць для далейшай дарогі? Такая спякота і сонца няўмольна пячэ, сталі непаслухмянымі рукі і ногі, і пот з крывёю па твары, па спіне цячэ. Крыж нашых грахоў вельмі цяжкі. Скрываўлены Езус выбіўся з сіл, а звярэлыя людзі, служкі шатана, прагнуць паскорыць шлях да магілы. Ім усё роўна, што гэта Сын Божы. Абразіць гатовы і ўдзень, і ўночы, ніхто з іх Езусу не дапаможа. Грошы, забавы, віно засцілаюць ім вочы. Божы Сын ляжыць ля ног народа. Яны смеюцца і б'юць усё мацней, не разумеюць ласкі і волі Бога. А Езус, падняўшы крыж, ідзе далей. Які за нас цярпеў ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj над нами. Стацыя чацвёртая. Езус устракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрышы муку свою, свет откупил ты. О, маці, ці для таго ты нарадзіла сына, каб здзекаваліся тут над ім? Адзінага чакае халодная магіла, а ты праз усё жыццё заўсёды поруч з ім. Твой сын адзіны. Гэта сэнс твайго жыцця, твая надзея і любая дзіцятка. Мільгаюць пред вачыма быццам з небыцця усе моманты жыцця і Езус, немаўлятка. А зараз сын адзін ідзе на смерць. І кожны крок, як рана новая на сэрцы, дарогі, што і не пройдзена і чвэрць, а дзе ўзяць сілы, каб дайсці і не памерці. О, людзі, паглядзіце вы на маці, якая з любоўю нас чакае. Няхай пачуюць у кожнай хаце і да яе звяртаюцца ў адчаі. Ты, маці, нас ніколі не пакінеш. Ты любіш нас, даеш бязмерна ласку, заўсёды ў бядзе, холадзе, абдымеш, а мы лянімся часам маліцца да Цябе. Шчаслівы чалавек, які Марыю стрэне, маці ліцясцівая і поўнае цярпенне, заўсёды выйдзе на дарогу і паможа дайсці да мэты і поўнага збаўлення. Які за нас цярпеў раны, Jezu Chryste, zmiłuj над нами.
Стация 5. Симон Киринеец допомагає Єзусу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Напоткавши на дорозе Симона, крышу звалили на плечи, істі загадали. Не змог ён нічого сказати у оборону, і мовчки пайшов, каб не забивали. Нёс і не ведаў, які быў шчаслівы. Калі памагаў крыж валачы на гару, не хочучы, крыж панёс за Божага Сына. А зараз паслухай, народ, што табе гавару. Забудьцеся, людзі, хоць на хвіліну, пра болі, нястачы, дарогі свае. Паспрабуйце на бліжняга позірк свой кінуць і даць яму тое, чаго не стае. Побач з намі хтосьці трывае, а мы заўважыць і не хочам. Кажам, няхай Бог дапамагае, а чым жа мы яму паможам? Матэрыяльная праца не заўсёды патрэбна. Нам не хапае ласкі, спагады, любові. А на што чалавеку ўсё тое срэбра, калі на зямлі жыць не хочацца болей? Адкрыем людзі вочы і убачым, што многія чакаюць дапамогі. Суцешым тых, хто сумуе і плача, і гэтым крыж паможам несці Богу. Які за нас цярпеў ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация 6. Вероника вытирает твар Иисусу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Каб добро людям рабіць, не абавязкова мець адвагу. Нават няма каму цаніць і аддаваць табе належную павагу. Памятай, што Бог узнагародзіць. Можа, не адразу, праз вякі. Добро, зробленае ад народзін аж да смерці, памагае чалавеку. Спачатку і святую Вераніку прыніжалі за яе здзейснены учынак. А потым жа перапрашалі у Бога для душы, шукаючы спачынак. Ты мела моцную адвагу, Вераніка, калі твар выцерла Езусу. Ён Бог, але і сын жа чалавечы. Зрабіла ж гэта ты не пад прымусам. Жанчыны, добро заўжды чыніце людзям, захоўвайце пабожнасць і павагу, няхай спачатку усе смяяцца будуць. Бог падтрымае, дасць адвагу. Святая Вераніка — наш узор. Набожнасць той душы яе прыгожай выпрабаваннем усім, кажы наперакор, добро заўсёды пераможа. Які за нас цярпеў ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация 7. Иисус падает другий раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. З кожним кроком ісці ўсё цяжэй. Крыж дракоў да зямлі пригибалі. Плач да Бога ляціць з грудзей, і ён заўжды табе дапамагае. А сын жа Бога ідзе на Гальгофу, на вачах усяго народа. З кожным кроком слабее патроху. Такіх мук не вынесе прырода. А сонца пячэ, адбіраючы сілы. Не кожны зможа ў пакоры пракласці свой шлях да магілы, зведаўшы столькі мукаў і гора. Пад крыжам Езус другі раз упаў. Дзе сілы ўзяць, каб далей змагацца? Але тут Сымон яму руку падаў і дапамог зноў жа на ногі падняцца. Ты падаеш пад цяжарам грахоў, але заўсёды Бог табе дапамагае. І пралітая ў цярпенні кроў ад усіх грахоў нас абмывае. Калі табе так дрэнна на душы, калі не хочаш нават жыць,
хутчэй у храм ты паспяшы. Ён можа нас падняць і асвяціць. Які за нас цярпе ад рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 8. Jesús уцяшае єрусалімських жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Усе людзі павінны быць добрымі, а мы, калі людзі, значыць таксама. Калі гэта добро ў сэрцы захаваем, мы сябе прыбліжаем да Пана. Адны лепшымі сталі праз пост, другія праз пакуту і цярпенне, трэція малітвай будуюць мост да свайго адвечнага збаўлення. З некаторымі Бог жыве з дзяцінства, хтосьці дарослым яго адкрываў, хтосьці ўбачыў Бога адзін раз, толькі тады, калі паміраў. А хтосьці не хацеў жыць з Христом, уцякаў ад яго куды толькі можна, а цяпер жа загубленае жыццё не верне, бо ўжо вельмі позна. Страцілі ўсё і гарэць ім у агні. Застаўся толькі плач і жаль. Христос сказаў: жанчыны, не плачце па мне, а плачце па сабе і па сваіх сынах. Як тыя словы цяпер актуальны. Было сказано тады: ажыве і цяпер. Толькі ці ўспрыме кожны рэальна гэтыя словы, як словы сабе. Які за нас цярпе ад рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 9. Jesús падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Упаў ён трэці раз, ужо апошні. А моль закончана цярнёвая дарога, хоць засталося шляху трошкі, але трывання і моцы трэба многа. Што за відовішча такое, ляжыць Сын Божий у людскіх ног, скрываўлены ўвесь, у цярнёвай кароне, але венчык любові ён збярог. Стварыў людзей, падобных да сябе, а зараз трэці раз ляжыш ты на зямлі. Спагады не шукай у іх спагадзе, бо сэрца і душу аддалі яны д'яволу. А што ты скажаш, чалавек? Глядзі, ля тваіх ног Сын Божы. Што станецца з табой на суде, калі закончыш ты зямное падарожжа? Цяпер пыхлівы ты і важны, сябе гаспадаром усяго ты лічыш, але ці можаш ты адважна зірнуць на Божае аблічча? Падумай, хто ты і які. Ці годны ты таго, што Бог цябе не кінуў? Калені перад веліччу яго схілі, перапрасі з пакорою за ўсе правіны. Які за нас цярпе ад рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць вопраткі. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Чалавек, аслеплены ненавісцю і помстай, не толькі сам сябе, але і Бога можа высмеяць. Яму гэта проста. Але ці ведае, што робіць ён не Бога? Магілы павелены, племя змеінае. Христос сказаў не толькі пра жыдоў. Мы нашым крывадушшам і правінамі з'яўляемся ўвасабленнем гэтых слоў.
як часто мы один одного ображаем, чужие таямницы ведаем и хлусим, и близких наших гэтым зневажаем, просить же пробачения и не мусим. Жаўнеры з Езуса адзенне зрываюць і манету кідаюць, каб пазнаць, што ў выніку дзяльбы прыдбаюць, якую рэч і кожны можа атрымаць. А тое, што яны так моцна раняць, і без таго параненае сэрца, зусім цяпер іх гэта не цікавіць. Хай лепш ім штосьці застанецца. І наляцелі на Езуса як вароны, і хочуць як найболей насаліць, на галаве нясе цярнёвую карону і толькі са спагадаю глядзіць. Які за нас цярпеў ад рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стація 11. Укрыжаванне Христа. Кланяється Табе, Пане Єзу Христе, Бо проскрыши муку свою, свет откупил Ты. акрываўлены ўвесь і пабіты, але не скарыўся, галавой не панік. Пан Езус да крыжа прыбіты, а кожны наш грэх – гэта цвік. У кожнага крыжа ёсць два бакі, на адным вісіць Езус, якога мы укрыжавалі праз свае грахі, а чый другі бок? Падумай. Магчыма, ты павінен вісець тут і ўсё жыццё правесці ў барацьбе. Христа осудивши, ты вынес присуд не только яму, але и себе. З одного боку разбойник, так само з другого зневажал один, казавши, спаси себе и нас. И он же ничего не зрабил благого, промовил другі ему отказ. А нас же справедливо укрыжавали, что кожны зрабил, зато и достал. Успомни про мяне, як дойдешь до неба. Да Езуса тихо разбойник сказал, а Езус промовил, кажу за правды, сёння ж будешь со мною в раю. Поверил разбойник ему на крыжи, душу Езусу доверил свою. Який за нас цярпеў ад рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стація 12. Єзус помирає на крижі. Кланяється Табе, Пане Єзу Христе, Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. спиніся, узнімі свой позірк, ти гэтага прагнуў, скажи. Няма ўжо дарогі назад, Христус знайшоў смерть на крыжы. Ці задаволены ты перамогай? Цяпер памірае не просты жыхар, памірае Христус, адзіны сын Бога, неба, зямлі і цябе, валадар. Табе адкрывалі вочы, каб бачыў, табе гаварылі, каб чуў. А чым жа ты яму адудзячыў, калі і віны сваёй не адчуў? Гэта павінен быць ты на крыжы. І Бога прасіць паратунак, прызнайся, хаця бы сабе скажы, ці не з сабою ты зводзіш рахунак? Магчыма, пазней ты будзеш прасіць за ўсе грахі, што за жыццё зрабіў, а што хацеў, не паспеў зрабіць, і сэрца сваё для святла зачыніў. А нарэшце настане змярканне, і момант адзіны табе толькі жыць, а ў сэрцы адно шкадаванне, што так і не здолеў па-людску пражыць. Які за нас цярпеў ад рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Стация 13, Иисус знят из крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Маті святая дала нам Сына, дала здорового и полного силы, Его забили. А смерти причина — тыя грахи, что усе мы учинили. Его теперь с крыжа здымают, у короне тернёвой сердцем пробитым, да мати родной на руки вертают. Брали живым, отдают забитым. Чаму ж не отдали живым? А только теперь, после смерти, что было нам потребно тады, коли за нас ён мусіў памерці. И он ведал, что люди не могут инакш, мужно трывал и наперад ішоў. А зараз померлого рашыліся знять. Человек перамог, чаго тут хотеть? Але ці навеки твоя перамога? Ці не помылился ты, здзейсніўшы так? По-чалавечы помер, а ён жа сын Бога. И хутка убачыш ты гэтаму знак, але пакуль ён ляжыць на зямлі. Знялі з крыжа и ўніз опустили. Люди зрабілі ўсё, што маглі, и вельмі шкадуюць, што больш не зрабілі. Які за нас цярпеў ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация 14, Иисуса кладуть у гробницу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. На дворы уже вечер, хутка стемнее. Темно у души. Дзе знайсці паратунак? Няўжо больш жыццё яго не заяснее, няўжо магіла, апошні прытулак. Поклали Иисуса ў гроб и зачинили. Человек закрыл сам могилу его, и уваход каменем завалили, а зможа открыть яе только Бог. Мы зноў за Христусом услед идем. Пройшли усе стации, их 14. Редко кто думал хоть раз за жыццё, что их могло быть и 15. 15-я стация — наш костёл. Бо кожны з нас у ім перажываў усе пакуты Христа, усё жыццё, як ён жыў, ішоў і паміраў. Колькі падзей часу прайшло, нямала. Колькі мінула народу і раз. Колькі жыло, нараджалася і памірала, а зараз чарга на зямлі жыць для нас. Праз сотні вякоў тут Езус жыве. І нас чакае ў кожны момант. Пачуй, і он заве менавіта цябе. Няма любві ў свеце Божай роўнай. Які за нас цярпеў ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. які за нас цярпеў ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. які за нас цярпеў ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. вітай, Марія, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами,
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь.